Прывітанне, мае сябры! Зараз я хочу расказаць вам, як мы будзем працаваць па беларускай мове. Итак, прыгатуйце, калі ласка, рабочы сшытак і падручнік па беларускай мове. Падручнік трэба адкрыць на старонцы 70. Это тая старонка, на якой мы спыніліся. Итак, па беларускай мове у сшытку, калі ласка, праверце, намалявалі ли вы шкалу самаадзнакі. Малюем яе алокам. Итак, калі вы все намалявалі, отступаем 2 линеечки вниз, пишем дату классной работы. Сегодня у нас 13 красавіка. Я думаю, бацькі, родители вам дапамогуць написать правильно гэты месяц. Итак, записали 13 красавіка, классная работа. У слове классная колькі S? Правильно, одна. В беларускай мове только одна. Итак, далее у нас ідзе хвілінка чыстапісання. У сшытку я дазваляю вам приписать любые литеры, якія вам падабаюцца. Можно записать одну великую и одну маленькую литеру. Спалучэнне літер. Вось, напрыклад, вот так. Напрыклад, вы вырашылі записать литеру S. Приписываем литеру S, великую и, напрыклад, маленькую. Да? Пасля гэтага прописываем на наступным радку любое слово, якое пачынаецца на гэту літару. Напрыклад, слово Саша. Прописываем прыгожа. И слово Саша, тогда трэба прописать всю линеечку. Всю линеечку, не только один раз, а всю линеечку до конца. Вот так мы будем робить хвилинку чистописания. Калі ласка, літары для хвілінкі чыстапісання не паўтарайце. Калі вы ўжо писали літеру S, то наступны раз напишите якую-небудзь другую літару, якая вам падабаецца, або не вельмі добра атрымліваецца, получаецца. А пасля гэтага, калі вы ўжо все прапісалі, палюбуйцеся гэтымі лінеечкамі любавання, вы памятаеце, да? Это лінеечкі любавання, і прыступаем да работы з падручнікам. Итак, открытый подручник на сторонце 70-71. Это урок новый, який мы еще не пройшли. И мы будем працаваць з вами от домашнего практикования до домашнего, от домика до наступного домика. У нас наступный домик будет уже вот тут, да, на сторонце 73. От домика до домика это один урок. Итак, глядзім сюды. Першае практыкаванне на 128. Читаем задание, прочитайте легенду, выконваем его и выконваем далее. Вот тут у нас уже ідзе письмовое задание, да? Что трэба записать. Не забываем, калі ласка, подкрэсліваць то, что вы вставили, або тое, что вас просяць. Многие забываюць подкрэсліваць. Асабліва дома, у домашніх практыкаваннях яны не подкрэсліваюць. Это не зусім добра. Помним об этом и выконываем задание. Итак, робим все практикования до домика. Вот, самое апошняе практикование у классной работе у вас повинно быть 131. 132 будет уже домашним. И еще, калі вы сустрэлі новое слоўнікавае слово, вот, например, слово месца, у нас сегодня новое слоўнікавае слово. Вам потребно это слово записать и подкреслить орфограмму. Вот так, глядим сюда. На наступной линеечке мы записываем слово место. Подкресливаем орфограмму. Памятаем, орфограмма – это место, яким мы можем помылиться, зробить помылку. В слове место, як вы думаете, где будет орфограмма? Некоторые могут зробить помылку вот тут, да? Яны могут записать, как на русской мове будет место, да? А некоторые могут зробить помылку в другом месте. Итак, подкресливайте там, где вы лічыце патрэбным, там, где вы можете помылиться. После этого можно поставить еще натиск, да, в словниковом слове. Это натиск у нас на литеру Е падает. И складите со словом место сказ. И калі вы будете складать сказ, вам будет потрібно его записать. Ни в коем разе не записываем сказ вот тут вот. Треба отступить, треба записать его на новой линеечке. Вот у нас новая линеечка, снизу вот тут треба записать этот сказ. И не забываем про маленечкую концы кропочку. Итак,
Як яшчэ раз працаваць са слоўнікавым словам? Записываем слово, падкрэсліваем арфаграму, ставім націск. На наступным радку записываем сказ з гэтым словам. Вот так мы працуем со слоўнікавымі словамі. Итак, калі вы все задания выканали, вот у нас, еще раз повторяю, нашему уроку это 131 практыкаванне апошняе. Малюем шкалу самадзнакі алоўкам. Пасля гэтага адступаем 2 лінейкі ўніз, выконваем домашнее задание. Якое сёння будзе домашнее задание? Практыкаванне 132. І гэтак далей. Працуем ад доміка до доміка і не забываем про домашнее задание.